Абвяшчаем вам, браты, добрую навіну, радасць вялікую для ўсяго народу. Прыміце яе ўсім сэрцам. Прайшло шмат тысяч гадоў з таго часу, калі на пачатку Бог стварыў неба і зямлю, і, загадаўшы ёй змяняцца цягам вякоў, захацеў, каб вада дала ў дастатку паўзуноў, душу жывую, і каб лёталі птушкі над зямлёй. Прайшло шмат тысяч гадоў з таго часу, калі Бог пажадаў пасяліць на зямлі чалавека, створанага паводле яго вобраза, каб панаваў чалавек над цудоўным светам і, сузіраючы веліч стварэння, у кожны час праслаўляў стварыцеля. Прайшло шмат тысяч гадоў, і за гэты час злыя намеры чалавека напоўнілі свет грахом. І тады вырашыў Бог ачысціць свет праз воды патопу. З таго часу прайшло амаль 2000 гадоў, і Абрагам, наш айцец у веры, паслухмяны Божаму голасу, адправіўся ў невядомую зямлю, каб даць пачатак выбранаму народу. З таго часу прайшло амаль 1250 гадоў, і Майсей правёў дзяцей Абрагама праз Чырвонае мора па сушы, каб гэты народ, вызвалены ад рабства фараона, стаў вобразам сям'і ахрышчаных. З таго часу прайшло амаль 1000 гадоў, і Давід, пакорлівы пастыр статка Єсея, свайго бацькі, быў намашчаны прарокам Самуэлем на вялікага караля Ізраэля. З таго часу прайшло амаль 700 гадоў, і Ізраэль, які пастаянна ўпадаў у нявернасць і не жадаў слухаць Божых прарокаў, быў пераселены ў Бабілон, да халдэяў. І вось тады Ізраэль, пакутуючы ў выгнанне, навучыўся спадзявацца на збаўцу, які прыйдзе і выбавіць іх з няволі. Ён навучыўся чакаць Месію, які прыйдзе да яго, як гэта абвяшчалі прарокі. Месію, які прыйдзе і ўсталюе новы парадак спакою і праўды, любові і свабоды. І нарэшце, у час 194-х алімпійскіх гульняў у 752 годзе ад заснавання Рыма, на 42 годзе панавання імператара Аўгуста, 2000 гадоў таму у Бэтлееме юдэйскім, непрыкметным ізраільскім мястэчку, занятым у той час рымлянамі, у Дзевы Марыі, жонкі Юзафа, з дому і роду Давіда, нарадзіўся Езус. І пакладзены ён быў у яслі, бо не было ім месца ў заездзе. Езус, Бог вечны, сын Айца спрадвечнага і праўдзівы чалавек, названы Месіяй і Хрыстом, збаўца, якога чакалі людзі. Ён — Слова, якое асвячае кожнага чалавека. На пачатку ўсё праз яго сталася. Ён, дарога і праўда і жыццё, прыйшоў, каб пасяліцца між намі. Мы, паверыўшы ў яго, сабраліся сёння, у гэту святую ноч, а дакладней, гэта Бог сабраў нас, каб мы радасна і ўрачыста святкавалі нараджэнне Пана і абвяшчалі нашу веру ў Хрыста, збаўцу свету. Узрадуйцеся, браты, святкуйце і слаўце навіну, самую прыгожую навіну ва ўсёй гісторыі чалавецтва.
Святы Лука Евангеліста кажа, што Найсвяцейшая Панна Марыя нарадзіла свайго сына і паклала яго ў яслі, бо не было для іх места ў заездзе. На ўспамін аб гэтым у вігілію нараджэння Пана мы рыхтуем у нашых дамах ялінку, а пад ёю ставім стаенку, у якой змяшчаем яслі з фігурай дзіцятка Езус. Молімся да Бога Айца, які з любові паслаў у свет свайго сына, каб мы былі гатовыя з верою прыняць Езуса ў нашыя сэрцы і сем'і. Божа наш Ойча, Ты так моцна полюбіў людзей, што паслаў нам Езуса, Твайго адзінароднага Сына, які нарадзіўся з Панны Марыі, каб нас збавіць і прывесці да Цябе. Учыні сваім благаслаўленнем, каб гэтыя фігуркі Езуса, які павінен прыйсці да нас, былі ў нашых дамах знакам Яго прысутнасці, Тваёй любові. Добры Ойча, удзялі сваё благаслаўленне таксама нам, нашым бацькам і родным. Адкрый нашае сэрцы, каб мы ўмелі прымаць Езуса з радасцю, чыніць заўсёды тое, што Ён нам кажа, і ўбачыць Яго ва ўсіх, хто патрабуе нашай любові. Просім Цябе аб гэтым у імя Езуса, Твайго ўмілаванага Сына, які прыходзіць, каб падарыць свет спакоем, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Amen. Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi. Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pośpieszajcie, przywitać Pana. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pośpieszajcie, przywitać Pana. Poszli, znaleźli dzieciątko w żłobie z wszystkimi znaki danymi sobie. Jako Bogu cześć mu dali, a witając zawołani z wielkiej radości. Jako Bogu cześć mu dali, a witając zawołani z wielkiej radości. Ach, witaj, Zbawco, z dawna żądany. Tyle tysięcy lat wyglądamy,
wierząc, żeś jest pod osłoną chleba i wina. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Miłość Boga Ojca, łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi. I z duchem Twoim. Дорогие браты и сестры, збираемся ў гэтую святую ноч, каб прывітаць Бога збаўцу. Бога, які прынізіў сябе да постаці немаўляці, каб быць Богам з намі. Прагнем адчыніць нашыя сэрцы, каб яны напоўніліся Божай любоўю, каб гэтую любоў сабраць за сабою і сведчыць у свеце гэтай любоўю аб прысутнасці Бога, Бога, які збаўляе кожнага чалавека. Святая мша, у якой мы сёння ўдзельнічаем, будзе ахвяравана ў інтэнцыі ўсіх парафіяў. Адзін са святароў таксама моліцца у інтэнцыі усіх тых, хто прычыніўся да падрыхтавання гэтага свята, гэтай урачыстасці, хто укладаў свае сілы, высілкі і ствараў гэты цудоўны настрой для нас у гэтую урачыстасць. На пачатку перапросім Пана Бога за ўсе нашыя грахі, каб мы маглі годна ўдзельнічаць у гэтай najświętejszej achwiary. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Maryję, zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący, odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Amen. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Chryste eleison, Chryste eleison, Chryste, Chryste eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Gdy się Chrystus rodzi i na świat przychodzi, ciemna noc w jasności promienistej brodzi. Aniołowie się radują, pod niebiosem wyśpiewują. Gloria, Gloria
Módlmy się. Boże, Ty sprawiłeś, że ta Najświętsza noc zajaśniała blaskiem prawdziwej światłości. Daj, abyśmy w niebie mogli uczestniczyć w radości Twojego Syna, którego tajemnicę wcielenia poznaliśmy na ziemi, przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Чытанне кнігі прарока Ісаі. Народ, які хадзіў у цемры, убачыў святло вялікае. Над жыхарамі краіны смяротнага ценю заззяла святло. Ты памножыў народ, павялічыў радасць. Ён весяліцца перад табою, як весяляцца ў час жніва, як цешацца пры падзеле здабычы. Бо ярмо, што гняло яго, і кій на плячах ягоных, і розгу прыгнятальніка ягонага ты зламаў, як у дзень Мадыяма. Бо усякі бот ваюючага жаўнера і адзенне, забруджанае крывёю, будзе кінута ў пажар на ежу агню. Бо дзіця нарадзілася нам, сын дадзены нам, і ўлада спачыла на плячах яго. І дадуць імя яму, цудоўны дарадчык, Бог моцны, спрадвечны айцец, князь спакою. Будзе вялікім панаванне яго, і міру не будзе канца над тронам Давіда, і над яго валадарствам, якое ён умацуе і падтрымае ў правасуддзі і справядлівасці, адгэтуль і навекі. Руплівасць Пана магуццяў учыніць гэта. Гэта Слова Божае. Dziś się narodził Chrystus Pan Zbawiciel. Dziś się narodził Chrystus Pan Zbawiciel. Śpiewajcie Panu pieśń nową, śpiewaj Panu ziemią cała, śpiewajcie Panu, sławcie Jego imię. Dziś się narodził Chrystus Pan Zbawiciel. Każdego dnia głoście Jego zbawienie, głoście Jego chwałę wśród wszystkich narodów. Rozgłaszajcie Jego cuda pośród wszystkich ludów. Dziś się narodził Chrystus Pan Zbawiciel. Niech się radują niebiosa i ziemia weseli. Niech szumi morze i wszystko, co je napełnia. Niech się cieszą pola i wszystko, co na nich rośnie. Niech wszystkie drzewa w lasach wykrzykują z radości. Dziś się narodził Chrystus Pan Zbawiciel. Przed obliczem Pana, który już się zbliża, by osądzić ziemię. On będzie sądził świat sprawiedliwie, a ludy według swej prawdy. Dziś się narodził
Chrystus Pan Zbawiciel. Читание послания святого апостола Павла до Тита. Умилованные, з'явілася ласка Божия, збаўчая для ўсіх людзей, якая вучыць нас, каб мы, адрокшыся ад бязбожнасці і пажадлівасці свету, жылі ў цяперашнім жыцці разважліва, справядліва і пабожна, чакаючы шчаслівай надзеі і аб'яўлення хвалы вялікага Бога і збаўцы нашага Ісуса Христа, які аддаў самого сябе за нас, каб адкінуць ад усякага беззаконня і ачысціць для сябе народ выбраны, руплівы ў добрых учынках. Гэта Слово Божие. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, Alleluja, alleluja. Zwiastuję wam radość wielką. Dziś narodził się nam Zbawiciel, którym jest Jezus Chrystus. Alleluja, alleluja, alleluja. Pan z wami. i z duchem Twoim. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Luki. Chwała Tobie, Panie. Сталося ў тыя дні. Выйшаў ад Цэзара Аўгуста загад зрабіць перапіс па ўсёй зямлі. Гэты перапіс быў першы падчас панавання Квірынія ў Сірыі. І пайшлі ўсе запісвацца, кожны ў свой горад. Пайшоў таксама і Юзаф з Галілеі, з горада Назарэта, у Юдэю, у горад Давіда, званы Бэтлеем. Бо ён быў з дому і роду Давіда, каб запісацца з Марыяй, заручанай з ім, якая была цяжарнай. Калі ж яны былі там, надышоў час нарадзіць ёй, і нарадзіла сына свайго першароднага, і спавіла яго, і паклала ў яслі, бо не было ім месца ў заездзе. У той ваколіцы былі на полі пастухі, якія вартавалі ўначы свой статак. Раптам з'явіўся ім анёл Пана, і хвала Пана асвяціла іх, і вялікі страх ахапіў іх. І сказаў ім анёл: «Не бойцеся, я абвяшчаю вам вялікую радасць, якая будзе для ўсяго народа. Бо нарадзіўся вам сёння ў горадзе Давіда збаўца, якім ёсць Хрыстус Пан. І вось вам знак. Знойдзеце немаўля, спавітае і пакладзенае ў яслях». І раптам з'явілася з анёлам вялікае войска нябеснае, якое праслаўляла Бога і ўсклікала: «Хвала на вышынях Богу, а на зямлі спакой людзям добрай волі». Гэта слова Пана. Chwała Tobie, Chryste. Дорогие браты и сестры, мы сегодня
напэўна, большасць з нас, пераважная большасць з нас у сваіх сем'ях з роднымі, блізкімі з'елі вігілійную вячэру, так папросту кажучы, куцю. Вось. І потым направіліся ў касцёл, каб прывітаць нованароджанага збаўцу. Ідучы ў касцёл, мы бачым, што заўсёды вакол нас зіхацяць якіясьці агеньчыкі. Усё такое прыемнае, утульнае, прыгожае. Можна сказаць, пануе такі святочны настрой. І мы з гэтага вельмі актыўна, радасна карыстаем. Чаму не? Ну, бо гэта прыгожа, прыемна. Гэта прыносіць чалавеку радасць. Але, мае дарагія, трываючы ў гэтым святочным настроі, у гэтай прыгажосці, мы павінны памятаць, што шматлікія рэчы, якія ствараюць гэтую прыгажосць, яны маюць сваё значэнне. Можна нават сказаць больш, што сённяшнім святам амаль усё мае сваё значэнне. Маюць сваё значэнне яслі, маюць сваё значэнне стравы, якія стаялі ў нас на вігілійным стале. Мае сваё значэнне той кавалак белага хлеба, які мы бралі ў рукі, каб падзяліцца з нашымі блізнімі. Мае значэнне ноч, як пара дня, у якую мы збіраемся. Мае значэнне гэтая святая імша, якая называецца пастэрка, ад слова пастыр, якая было звязана з пастухамі. І ўсё, на што б мы не паглядзелі сёння, мае сваё значэнне. Гэта не проста так, яно штосьці азначае, яно сімвалам чагосьці з'яўляецца. І, мае дарагія, і нават сённяшняя урачыстасць нараджэння Пана, яна вельмі сімвалічная. Гэта не проста такая прыгожая урачыстасць, якая, можа сказаць, так падштурхоўвае нас, каб сабрацца ў коле сям'і, не проста каб стварыць такі прыемны святочны настрой, можа, альбо каб падняць нам гэты настрой. Не, яна мае сваё вельмі вялікае значэнне. Праз гэтую урачыстасць Бог у вельмі сімвалічны спосаб аб'явіў сваю любоў да чалавека. І гэтую любоў праяўляецца ў вялікім даверы Бога да чалавека. Бо ён, будучы вялікім Богам, прынізіў сябе да постаці дзіцяці. Мае дарагія, можа, хтосьці скажа, што значыць прынізіў? Дзіця гэта штосьці добрае, святое, прыемнае, дарагое. Чаму прынізіў? Мае дарагія, менавіта прынізіў. Велічны Бог магуццяў, створца неба і зямлі, Пан нашага жыцця, створца жыцця. Ён прынізіў сябе і прыняў постаць дзіцяці. Мае дарагія, чаму менавіта дзіцяці? На гэта ёсць некалькі прычын. Першая з прычын гэта, напэўна, каб не напалохаць грэшнага чалавека, не напалохаць сваёй велічу і сваёй магутнасцю. Бо, напэўна, калі Бог з'явіўся ва ўсім, скажем так, ва ўсёй сваёй моцы, мы б, напэўна, былі не толькі перастрашаныя, мы б нават не патрафілі гэтага зразумець. І таму, каб не напалохаць нас і каб аб'явіць сябе у якісьці зразумелы для нас спосаб, ён прымае постаць дзіцяці. Але ёсць яшчэ і другая прычына. Чаму менавіта дзіця? Ён прымае постаць дзіцяці, каб паказаць, наколькі ён давярае чалавеку. Ён прыходзіць як безабаронны чалавек. Больш таго, маленькі чалавек, які без дапамогі іншых не можа выжыць.
ён складае фактычна свой лёс у рукі грэшнага чалавека. І гэтым самым ён як бы гаворыць, што чалавек, я давяраю табе. Больш таго, я веру ў цябе ўсё атрымаецца. Я буду побач, я буду з табой. Мае дарагія, калі так задумацца, ці магло бы быць большае праяўленне любові да чалавека, чым аддаць свой безабаронны лёс у яго рукі? Мы з упэўненасцю можам сказаць так. І Бог здзейсніць яго другі раз, калі ахвяруе сваё жыццё на крыжы за кожнага чалавека. Мае дарагія, але гэта яшчэ не канец той сімволікі, якую нясе ў сабе сённяшняя ноч, ноч нараджэння Езуса Хрыста. Чаму менавіта нараджэнне? Чаму не якаясьці іншая гісторыя вялікага вызваліцеля, альбо ваяра, альбо правіцеля, які ўсё паўпарадкаваў? Чаму менавіта нараджэнне? Мае дарагія, заўважце, мы узгадалі сёння пра святую імшу пастэрку. Я чамусьці памятаю так з дзяцінства, пастэрка, некалі, калі мне растлумачылі, што такое пастэрка, ад якога гэта слова, што гэта пастухі, яны прыйшлі, і я чамусьці так сябе уяўляў, што я таксама, як той пастушок. І я думаю, што многія з нас, праўда? Як тыя пастушкі, якія убачылі, учулі, нешта там адбылося, зорка зазіхацела, нешта паказала, вялікія падзеі адбыліся. І мы прыйшлі. Але, мае дарагія, але калі мы паглядзім на батлейку, то там не толькі пастухі. Там ёсць яшчэ два вельмі важныя чалавекі, гэта Юзаф і Марыя. Скажыце, ці хто з вас калі-небудзь прымераў на сябе гэтую ролю? Бацькоў Езуса Хрыста, Юзафа і Марыі. Можа, хтосьці скажа, у чым розніца? А розніца вялікая. Таму што пастушкі гэта як тыя, хто прыходзіць у адведкі. Прыйшлі, парадаваліся і пайшлі. А тата з мамай засталіся. Тата з мамай засталіся з нованароджаным дзіцём, і тата з мамай разумеюць, што нованароджанае дзіцятка гэта не толькі міла, але гэта вельмі вялікая адказнасць. Гэта вельмі вялікае заданне. Чамусьці мне узгадваецца тут адзін з такіх знаных прапаведнікаў польскіх, ужо святой памяці памерлы, Пётр Паўлюкевіч. Я думаю, што многія з вас чулі пра яго, можа, нават ягоныя пропаведзі. І мне якосці засталося ў галаве такая гісторыя, якую ён распавядаў, калі размаўляў з маладым татай. І той распавядаў яму, кажа, проша ксендза, кажа, не ў той момант, калі я сказаў сваёй жонцы, выходзь за мяне. Не ў той момант, калі я прыйшоў да алтара і наклаў ёй на палец пярсцёнак. Не ў той момант, калі яна мне сказала, што цяжарная. Але ў той момант, калі я ўбачыў 3500 вочы, яно плача, я нешта павінен зрабіць, я не разумею, а нешта павінен. Я тады зразумеў, жарты скончыліся. І так, як было, не будзе. З гэтага часу маё жыццё зменіцца. А вось гэта роля бацькоў. Мама і тата. І сёння Бог прыходзіць у постаці дзіцяці. Як мы яго спатыкаем? Ці як тыя пастушкі, ці як тыя, хто гатоў узяць адказнасць за лёс гэтага дзіцяці. Што гэта за адказнасць? Мае дарагія, гэта вельмі простая адказнасць. Калі мы звернемся да Святога Пісання, Бог вельмі часта гаворыць пра такую цывілізацыю любові. Бог
гаворыць пра валадарства Божае на зямлі. Узяць адказнасць за лёс нованароджанага Езуса Збаўцы – гэта ўзяць адказнасць за лёс сусвету, у якім мы жывем. Прыняць Бога ў жыццё – гэта, мае дарагія, не толькі пацёркі і святыя імшы, гэта, больш таго скажу, у меншай ступені пра пацёркі і святыя імшы, а ў большай ступені пра прыняцце адказнасці за лёс другога чалавека. І калі мы гаворым другога чалавека, мы маем на ўвазе не толькі таго блізкага, прыемнага, які сядзеў з намі побач за сталом, але менавіта таго, які, можа, не зусім прыемны, які стварае для нас у жыцці праблемы, які, можа, варожа чамусьці на нас глядзіць. Прыняць Бога ў жыццё – гэта прыняць адказнасць за любоў да другога чалавека. Таму што Бог, які прыходзіць у свет, каб падзяліцца сваёй любоўю, просіць нас, каб мы любілі Бога. А любіць Бога – гэта значыць любіць другога чалавека. Мае дарагія, не слухайце ніколі, калі хто вам кажа: «Людзей не люблю, Бога люблю». Так не бывае. Нема якогасьці імглістага ўчуцця, якое кажа: «Ну так, вось гэта яна ёсць любоў да Бога». Любоў да Бога, любоў – это ўвогуле адносіны. І яны рэалізуюцца толькі паміж асобамі. І калі Бог кажа: «Я буду сярод вас», ён мае на ўвазе, калі сярод вас будзе любоў, сярод вас будзе Бог. Любоў – гэта адносіны адно да аднаго. Прыняць адказнасць – гэта любіць другога чалавека. Мае дарагія, мы вельмі часта гаворым пра гэтага другога чалавека. Мы сёння таксама на вігіліі ўзгадвалі пра гэтую пустую талерку. У каго сёння на вігіліі стаяла пустая талерка на стале? Падымайце рукі, а то, можа, заснулі, не? Не, ну троху стаяла гэтых пустых талерак, правда? Мае дарагія, для каго яна? Для каго яна? Розны, ну? Для пана Езуса? Ёсць другія варыянты? Для памерлых. Хто яшчэ мае якія варыянты? Мае дарагія, ну, я не знаю, я чуў такой варыянт для чалавека, які знаходзіцца ў патрэбе, які, можа, часам зойдзе для нас, для незнанага госця. І вось мы так сабе ўяўляем, мы гэтую талерку ставім, і яна стаіць там, правда. А калі гэты незнаны госць раптам з'явіўся ў нас на парозе, такі свежы, вот только з памойкі. Чалавек без апределеннага месца жыхарства, правда? І ён скажа: «І вось я, любіце мяне, я той чалавек, я той госць». Я памятаю, некалі так запытаў, кажу: «Што б мы зрабілі?» Ну, мы б, напэўна, далі яму есці. Есці ён можа там і ў сябе, дзе еў. Ён за стол хоча. Яму не трэба паесці. Яму трэба любові. Яму трэба другога чалавека. Яму трэба пачуцца непакінутым у гэтым свеце, камусьці патрэбным. Мае дарагія, і вось яно Божае нараджэнне, чарговае ў нашым жыцці. Прыйшло радаснае. І мы сёння прыйшлі таксама ў касцёл, прыйшлі на гэтае свята. Хто мы на гэтым свяце? Пастушкі, бацькі, а можа проста госці, а можа я проста на мінутку паглядзець. Што мы вынесем адсюль? Вельмі шмат пытанняў можа нараджацца ў нас, і вельмі шмат можна адказаў на гэта пачуць. Але ёсць адно галоўнае пытанне. Ці зможам мы праз гэтую мішуру святочнасці,
прыгажосці, утульнасці і нават гэтага сімвалізма, пра які мы сёння казалі, разгледзець тое, што істотнае і тое, што найважнейшае. Убачыць сапраўдную любоў, такой, як яна і ёсць. І крыху да яе дакрануцца. Калі так, то, напэўна, гэтая любоў пераменіць нашае сэрца, і мы, як той тата, зразумеем, што з гэтага моманту так, як было, ўжо не будзе. А, напэўна, будзе іначай, бо яно будзе з Богам у яго прысутнасці. І гэта будзе вельмі цудоўна. Таму няхай гэтае пытанне сёння астануцца з намі. Хто мы на гэтым свяце? І што мы адсюль вынесем? І ці ўбачым мы за ўсім гэтым сапраўдную любоў? Амен. Wyznajem naszą wierę. Wierzę w jednego Boga, Ojca Wszechmogącego, i w jednego Pana Jezusa Chrystusa, Syna Bożego jednorodzonego, który z Ojca jest zrodzony przed wszystkimi wiekami, Bóg z Boga, światło ze światłości, Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego, zrodzony, a nie stworzony, współistotny Ojcu, a przez Niego wszystko się stało. On to dla nas ludzi i dla naszego zbawienia zstąpił z nieba i za sprawą Ducha Świętego przyjął ciało z Maryi Dziewicy i stał się ukrzyżowany również za nas, odpościwszy Pilata, został umęczony i pogrzebany i zmartwychwstał dnia trzeciego, jako znajmie Pismo, i stąpił do nieba, siedzi po prawicy Ojca i powtórnie przyjdzie w chwale sądzić żywych i umarłych, a królestwo Jego nie będzie końca. Wierzę w Ducha Świętego, Pana i Ożywiciela, który od Ojca i Syna pochodzi, który z Ojcem i Synem wspólnie odbierał wielbienie i chwałę, który mówi przez proroków: wierzę w jeden święty, powszechny, apostolski Kościół, wyznaję jeden chrzest na odpuszczenie grzechów i oczekuję wskrzeszenia umarłych i życia wiecznego w przyszłym świecie. Amen. У гэтую святую ноч, калі анёлы абвясцілі свету супакой, узнясём да Бога нашыя пакорныя просьбы. Молімся за паўсюдны касцёл, каб абвяшчаючы радасць Божага нараджэння, дапамог усім людзям заўважыць багацце жыцця ва ўзаемнай любові, братэрстве і спакоі. Цябе просім, выслухай нас, Пане. Молімся за ўсе народы, каб адмовіліся ад войнаў, якія прыносяць смерць і руйнаванне, а замест гэтага запрагнулі любові і спакою. Цябе просім, выслухай нас, Пане. Молімся за святога айца Льва, біскупаў і святароў, каб з радосцю мацоўвалі нашых братоў і сясцёр у веры, надзеі і любові. Цябе просім, выслухай нас, Пане. Молімся за хворых, адзінокіх і убогіх,
якім асабліва цяжка ў святочныя дні. Каб сіла таямніцы гэтай ночы, а таксама дабрыня і жытлівасць бліжніх прынеслі ім суцяшэнне, Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за наших близьких памерлых, каб Христос, які перамог цемру смерці, адарыў іх святлом вечным, Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, сабраных каля Христусовага алтара ў гэтую ноч, каб прымаючы усім сэрцам Бога, мы прымалі разам з ім іншага чалавека, Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Памолімся яшчэ за памерлага ксяндза Яна Варанецкага, каб добры Бог прыняў яго ў сваё валадарства. Цябе просім. Слухай нас, Пане. Божа, прымі нашыя просьбы пра заступніцтва Найсвяцейшай Дзевы, якая зачала і дала свету збаўцу, Езуса Хрыста, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Amen. Dzisiaj Betlejem, wesoła nowina, że Panna czysta urodziła Syna. Chrystus się rodzi nas, osłodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, klękają, cuda ogłaszają. Chrystus się rodzi nas, osłodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, klękają, cuda ogłaszają. Maryja Panna, dzieciątko piastuje. I Józef święty, ona pielęgnuje. Chrystus się rodzi, nas osłodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, klękają, cuda ogłaszają. Chrystus się rodzi, nas osłodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, klękają, cuda ogłaszają. Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący. Niech Pan przyjmie ofiarę z rąk Twoich na cześć i chwałę swojego imienia, a także na pożytek nasz i całego Kościoła Świętego. Wszechmogący Boże, przyjmij z upodobaniem dary złożone w świętą noc Narodzenia Pańskiego i przez tajemniczą wymianę darów daj nam udział w bóstwie Twojego Syna, którym nasza ludzka natura zjednoczyła się z Tobą przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Pan z Wami. I z duchem Twoim. W górę serca
wznosimy je do Pana. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Godne to i sprawiedliwe. Zaprawdę ugodne to i sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy zawsze i wszędzie Tobie składali dziękczynienia, Panie Ojcze Święty, Wszechmogący, Wieczny Boże. Albowiem przez tajemnicę wcielonego Słowa zajaśniał oczom naszej duszy nowy blask Twojej światłości, abyśmy, poznając Boga w widzialnej postaci, zostali przezeń porwani do umiłowania rzeczy niewidzialnych. Dlatego niebo i ziemia z uwielbieniem śpiewają Tobie pieśń nową i my z wszystkimi zastępami aniołów wysławiamy Ciebie razem z nimi, wołając. Święty, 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 Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna na wysokości, błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Hosanna na wysokości. Zaprawdę święty jesteś Boże i słusznie Cię sławi wszelkie stworzenie, bo przez Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, naszego Pana, mocą Ducha Świętego ożywiasz i uświęcasz wszystko oraz nieustannie gromadzisz lud swój, aby na całej ziemi składał Tobie ofiarę czystą. Dlatego stajemy przed Tobą zjednoczeni z całym Kościołem. Uroczyście obchodzimy świętą noc, w której Najświętsza Maryja Dziewica wydała na świat Zbawiciela. Pokornie błagamy Cię, Boże, uświęć mocą Twojego Ducha te dary, które przynieśliśmy Tobie, aby się stały ciałem i krwią Twojego Syna, naszego Pana Jezusa Chrystusa, który nam nakazał spełniać to misterium. On bowiem tej nocy, której był wydany, wziął chleb i dzięki Tobie składając, błogosławił, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i dzięki Tobie składając, błogosławił i podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary. Głosimy śmierć Twoją, Panie Jezu, wyznajemy Twoje zmartwychwstanie i oczekujemy Twego przyjścia w chwale. Wspominając, Boże, zbawczą mękę Twojego Syna, jak również cudowne Jego zmartwychwstanie i w niebo wstąpienie, oraz czekając na powtórne Jego przyjście, składamy Ci wśród dziękczynnych modlów tę żywą i świętą ofiarę. Wyjrzyj, prosimy, na dar Twojego Kościoła i przyjmij ofiarę, przez którą nas pojednałeś ze sobą. Spraw, abyśmy pousileni ciałem i krwią Twojego Syna i napełnieni Duchem Świętym stali się jednym ciałem i jedną duszą w Chrystusie. Niech on nas uczyni wiecznym darem dla Ciebie, abyśmy otrzymali dziedzictwo z Twoimi wybranymi, przede wszystkim z Najświętszą Dziewicą, Bogu Rodzicą Maryją,
ze świętym Józefem jej oblubieńcem, ze świętymi apostolami i męczennikami, ze świętym Michałem Archaniołem i wszystkimi świętymi, którzy nieustannie orędują za nami u Ciebie. Prosimy Cię, Boże, aby ta ofiara naszego pojednania z Tobą sprowadziła na cały świat pokój i zbawienie. Utwierdź w wierze i miłości Twój Kościół pielgrzymujący na ziemię, a więc Twojego sługę, naszego papieża Leona, naszego biskupa Włodzimierza, wszystkich biskupów świata, duchowieństwo i cały lud odkupiony. Wysłuchaj łaskawie modlitwy zgromadzonych tutaj wiernych, którzy z Twojej łaski stoją przed Tobą. W miłosierdziu swoim, o dobry Ojcze, zjednocz ze sobą wszystkie swoje dzieci rozproszone po całym świecie. Przyjmij do swojego królestwa naszych zmarłych, braci i siostry oraz wszystkich, którzy w Twoją łaskę odeszli z tego świata. Ufamy, że razem z nimi będziemy się tam wiecznie radować Twoją chwalą. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, przez którego obdarzasz świat wszelkimi dobrami. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Amen. Syn Boży stał się człowiekiem, abyśmy mogli stać się dziećmi Bożymi. Dlatego pełni wdzięczności ośmielamy się mówić. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem, wspomóż nas swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpiecznie wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Bo Twoje jest królestwo i potęga i chwała na wieki. Panie Jezu Chryste, przy Twoim narodzeniu aniołowie zwiastowali ziemi pokój. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełnij go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Pokój Pański niech zawsze będzie z Wami. I z duchem Twoim. Przekażcie sobie znak pokoju. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, obdarz nas spokojem.
Oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja. Króla niebieskiego stąpiły z nieba wysokiego, pobudziły pasterzów, dobytków swego stróżów. Śpiewaniem, śpiewaniem, śpiewaniem. Chwała bądź Bogu wysokości, a ludziom pokój na niskości. Narodził się Zbawiciel dusz ludzkich, Odkupiciel. Na ziemi, na ziemi, na ziemi. Przybieżeli do Betlejem pasterze, grając skocznie dzieciąteczku na liże. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Oddawali swe ukłony w pokorze Tobie z serca ochotnego, o Boże. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Anioł Pański sam ogłosił te dziwy, których oni nie słyszeli, jak żywi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Dziwili się na powietrzu muzyce i myśleli, co to będzie za dziecię. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Któremu się wól i osioł kłaniają, trzej królowie podarunki oddają. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Do szopy, hej pasterze, do szopy, bo tam cud. Syn Boży w żłobie leży, by zbawić ludzki ród. Śpiewajcie, aniołowie, pasterze, grajcie mu. Kłaniajcie się królowie, nie budźcie go ze snu. Śpiewajcie, aniołowie, pasterze, grajcie mu. Kłaniajcie się królowie, nie budźcie go ze snu. Padnijmy na kolana, to dziecięto nasz Bóg. Witajmy swego Pana, wdzięczności złóżmy dług. Śpiewajcie, aniołowie, pasterze, grajcie mu. Kłaniajcie się królowie, nie budźcie go ze snu. Śpiewajcie, aniołowie, pasterze, grajcie mu. Kłaniajcie się królowie, nie budźcie go ze snu. O Boże niepojęty, kto pojmie miłość Twą? Na sianie wśród bydlęty masz tron i służbę swą. Śpiewajcie, aniołowie, pasterze, grajcie mu. Kłaniajcie się królowie, nie budźcie go ze snu. Śpiewajcie, aniołowie, pasterze, grajcie mu. Kłaniajcie się, nie budźcie go ze snu. W żłobie leży, któż pobieży kolędować małemu Jezusowi Chrystusowi, dziś nam narodzonemu. Pastuszkowie, przybywajcie, Jemu wdzięcznie przygrywajcie, jako Pan.
солона віре, браття, слухайте, небеском детином, земном витайте, як мила та новина, где есть Аргентина, бысь мы там побежали и уезжали, як мила та новина, где есть Аргентина, бысь мы там побежали и уезжали. Богу хвален зношо на высокости, покой людям ношу, духи святлости, як мила та новина, где есть Аргентина, бысь мы там побежали и уезжали, як мила та новина, где есть Аргентина, бысь мы там побежали и уезжали. Módlmy się. Panie nasz Boże, z radością obchodzimy narodzenie naszego Odkupiciela. Spraw, abyśmy przez święte życie zasłużyli na zjednoczenie z Nim wieczności. Przez Chrystusa Pana naszego. Послухаем віншаванне біскупа Гродзенскага Владзіміра Гуляя на Божае нараджэнне і новы 2026 год. Умілаваныя ў Хрысце Пану браты і сёстры, дарагія вернікі нашай дыяцэзы. У свята Божага нараджэння мы з глыбіні сэрца ўзносім нябеснаму Айцу гімн радасці, удзячнасці і праслаўлення. Злучаючы свае галасы з хорамі анёльскіх войскаў, спяваем хвала на вышынях Богу, а на зямлі спакой людзям добрай волі. Урачыста адзначаючы прыйсцё Божага Сына ў свет, мы праслаўляем непасціжны цуд Божай любові. Такой вялікай, бязмежнай, безумоўнай любові Бог палюбіў кожнага чалавека, што ў асобе Езуса Хрыста стаў Эмануэлем, Богам з намі, і пасяліўся сярод людзей. Ён увайшоў у штодзённасць нашага жыцця, каб былі ўпэўненыя, што ў кожнай сітуацыі, у кожным досведзе, з якімі мы можам сутыкнуцца, Пан Езус з намі ніколі не пакіне, заўсёды ёсць і будзе на нашым баку. Ці можа быць для чалавека большая радасць, чым усведамленне, што ён любімы, прычым любімы самім Богам? Ці існуе якаясьці сіла, якая магла б яго аддзяліць ад бясконцай Божай любові? Чым больш мы адкрываем сэрцы на гэтую любоў, чым больш дазваляем ёй даваць належны кірунак сваім думкам, словам і ўчынкам, тым больш адчуваем у сабе благаслаўленне міру. Святы Отец Леў XIV адразу пасля абрання на апостальскі пасад, калі ўпершыню ўдзяляў благаслаўленне гораду і свету, казаў аб дары міру, які Христос нясе ўсяму чалавецтву. Гэты мір паходзіць ад Бога, які любіць усіх людзей без выключэння сваёй безумоўнай любоўю. Такі мір з'яўляецца няўзброеным і разбройвае. Ён пакорны і трывалы, бо заснаваны не на страху і сіле, а на любові, справядлівасці, адзінстве і братэрстве. У гэты цудоўны святочны час ахопліваю вас, усіх, дарагія браты і сёстры, сваёй малітвай прашу нованароджанага збаўцу прынесці благаслаўленне міру. Няхай у вашых сэрцах
дома, там, дзе вучыцеся і працуеце, у вашых парафіях, супольнасцях, у нашай айчыне і ва ўсім свеце усталюецца сапраўдны Божы мір, а разам з ім любоў і радасць, дабрыня і цеплыня, цярплівасць і чуласць, аптымізм і надзея. Няхай, як за вігілійнымі сталамі, так і кожны дзень у нашых сэрцах будзе дастаткова месца для тых людзей, якія хворыя, якія пакутуюць, якія бедныя і самотныя, засмучаныя і нешчасныя, людзей пажылога ўзросту і тых, хто сутыкаецца з якойсьці сацыяльнай ізаляцыяй. Зробім усё, што ў нашых сілах, каб іх дасягнула святочная радасць, цяпло Божай любові, якая лечыць раны чалавечых сэрцаў. Дарагія вернікі нашай дыяцэзы, няхай у новым 2026 годзе Пан Бог адорвае вас добрым здароўем, душэўным ладам, асабістым шчасцем і поспехамі ва ўсіх важных справах. Няхай кожны дзень праходзіць пад знакам міру і Божага благаслаўлення. Памятаючы пра вас, дарагія браты і сёстры, у сваіх малітвах ля ясляў нованароджанага збаўцы, аднаўляю сваю гарачую просьбу маліцца за мяне. Радасных свят. Ваш біскуп Уладзімір. Гродно, Божае нараджэнне, 2025 год. Дарагія, мы з святарамі, д'яканам далучаемся да віншавання ў ксяндза біскупа. Няхай гэтыя святы будуць святамі міру, няхай прынясуць супакой у нашае сэрцы, няхай прынясуць сапраўдную радасць у нашае жыццё, радасць, якая будзе пазбаўленая той трывогі, якой апошнім часам стала так много ў нашым жыцці. Няхай менавіта гэты дар міру будзе дар супакою, дар менавіта спакою, без трывогі, каб мы з якойсьці надзеі глядзелі ў будучыню, каб мы бачылі там свет у тым канцы тунэлю, каб нам не здавалася, што гэтае жыццё шэрае, бо вось зараз святы пройдуць і ўсё нанова. Каб мы мысль аб тым, што Бог прыйшоў, каб быць Богам з намі, каб напоўніць нашае жыццё, суцяшала нас, але таксама дазваляла нам адкрываць гэтага Бога ў нашай штодзённасці. Можа, у тых постацях і у той спосаб, у якім мы яго яшчэ ніколі не бачылі. Няхай нованароджанае дзіцятка Езус благаслаўляе кожнага з вас. Мае дарагія, хацеў бы таксама яшчэ перад тым, як удзяліць Божае благаслаўленне, падзякаваць усім, хто далучыўся да прыгатавання гэтай урачыстасці. Можа, ў першую чаргу хацеў бы падзякаваць для сястры Веры, якая упрыгожвала гэты касцёл у большасці, якая, можна сказаць, стварыла нам гэты святочны прыгожы настрой. Няхай добры Бог аддзячыць дабрыню яе сэрца і няхай дасць гэтых натхненняў, каб штосьці рабіць для Бога і для другога чалавека. Хацеў бы падзякаваць таксама сёстрам, якія разам з дзецьмі і моладдзю на раратах шчыра падрыхтоўваліся, і ўсіх, хто прыходзіў на рараты, шчыра падрыхтоўваліся да гэтай урачыстасці, каб з адчыненым сэрцам, у якім ёсць месца для Бога, падысці да гэтых святаў. Хацеў бы шчыра падзякаваць літургічнай службе алтара, міністрантам і тым, хто таксама чытаў чытанні, у якісьці выконваў функцыі літургічныя. Няхай Пан Бог благаславіць і дае натхненні на новыя, скажам, такія акцыі. Можа, пры аказыі гэта яшчэ большая колькасць людзей. Заахвочу яшчэ раз, прыходзьце да алтара пачытаць Слова Божае. Не саромцеся, не стыдайцеся. Я ведаю, што ёсць шмат людзей, якія умеюць і прыгожа прачытаць, якія умеюць гэта рабіць нават на публіку спецыяльна. Не саромцеся, прыходзьце, каб удзельнічаць у літургіі, таму што тое, што мы ствараем разам, і гэтае служэнне, яно не павінна быць у касцёле такім тэатральным, калі мы прыйшлі, паглядзелі, бо тут нейкае адбываецца дзейства, праўда. Гэта не спектакль, гэта нашае супольнае спатканне, у якім кожны важны і кожны павінен мець свой удзел. Таксама хацеў бы шчыра падзякаваць тым, хто
працоўнікам, якія рабілі батлейку на вуліцы, упрыгожвалі таксама на вуліцы, рабілі дэкарацыі, хору, які зрабіў нашае сённяшняе спатканне таксама прыгожым. Ну, можа, збітая фраза, але мы 2 разы памаліліся, правда, таму што спявалі разам. Вось. І ўсім тым, хто ў якісьці спосаб далучыўся, хто прыбіраў, нешта рабіў, нешта настрайваў, нешта круціў, памагаў, каб усё свяцілася, гарэла, зіхаціла, было прыгожа. Вялікі, вялікі дзякуй. Таксама запрашаем заўтра на святыя імшы о гадзіне 8, 10, 12 і 18 вечарам. Яшчэ пасля Божого благословлення міністранты раздадуць аплаткі, каб мы маглі таксама у этой большай супольнасці парафіяльнай падзяліцца аплаткай і скласці гэтыя святочныя зычанні адзін аднаму. Прыміце Божае благословленне. Pan z wami. I z duchem Twoim. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Мае дарагія, так шчыра дзякаваў, забыўся падзякаваць святарам, якія шчыра спавядалі на працягу ўсяго адвенту. Вось, як маглі, так стараліся, таму і вам, дарагія браты, вялікі дзякуй. Bóg się rodzi, moc truchleje, Pan niebiosów obnażony. Ogień szczebnie, blask ciemnieje, ma granice nieskończone. Zgadzony, okryty chwałą, śmiertelny król nad wiekami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Zgadzony, okryty chwałą, śmiertelny król nad wiekami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Cóż masz niebo nad ziemiami, Bóg porzucił szczęście swoje.